Всіх вітаю. Добрий день добрим людям. Добрий день усім, брати і сестри. Так, хто глядел некоторые з попередніх відео, ведае, што тут ёсць крыніца каля вёскі Цінаўка, каля села Азіна. Тут працягваецца будаўніцтва купелі. Ужо сюды привезли матэрыялы. І можа там, калі я не памыляюся, можа 2 ці 3 тыдні таму я тут быў, я тут бачыў людзей, якія тут працавалі, якія ўсталёўвалі вось гэтыя сваі, вось гэтыя пірышчы металёвыя. Ну, я ім таксама так трошкі дапамог збоку прыпеку. Ну і што магу казаць? Думаю, скора тут паўстане сапраўдная купель, як у серабранцы ў Расо.